Менчукі скардзяцца на змеяў. У сталіцы беларуская нацыянальная біятэхналагічная кампанія апынулася ў крызісе. Ці ўдасца яе ўратаваць? Затрыманне кур'ераў тэлефонных махляроў, а Лукашенко ўзяўся за аўташколы. Што гэта значыць для будучых кіроўцаў? А таксама даволі адчувальна могуць падаражаць прэзерватывы. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Трагедыя ў Дзяржынскім раёне. На 23-м кіламетры дарогі Менск-Дзяржынск 25-гадовая жыхарка Менску на Volkswagen Golf збіла 74-гадовага жыхара Фаніполю. Пешаход пераходзіў дарогу па-за пешаходным пераходам справа налева ў кірунку руху аўтамабіля. У выніку ДТЗ пешаход ад атрыманых траўмаў загінуў на месцы. Мужчына не быў абазначаны светлоадбівальнымі элементамі. У Лагойскім жа раёне сутыкнуліся Audi і матацыкл. 45-гадовы жыхар сталіцы на Audi Q7 выязджаў з другараднай дарогі, не саступіў свайму аднагодку матацыклісту на Мінск Рэйнджер, які ехаў па галоўнай. У выніку аварыі матацыкліст шпіталізаваны з траўмамі. У Менску паблізу дому нумар 31 на вуліцы Кульман жорсткае ДТЗ. Адно з аўтаў перакулілася на дах. Падрабязнасці высвятляюць. Ён вам раскажа і як за стырном ездзіць. Лукашенко даручыў узмацніць падрыхтоўку кіроўцаў, каб, цытата, умелі кіраваць аўтамабілем. Пра гэта ён заявіў падчас наведання аэраклубу ДСАФ у Менску. Спачатку задаваў пытанне, як рыхтуюць пілотаў, а пасля пераключыўся на аўташколы. У сістэме ДСАФ штогод навучаецца каля 45 000 чалавек, і гэта прыносіць значны даход. Паводле Лукашэнкі, галоўнае не адсеяць больш кандыдатаў, а павысіць якасць навучання. Маўляў, кіроўцаў трэба рыхтаваць больш жорстка, бо на дарогах сёння хто толькі не ездзіць, і падрыхтоўка павінна гарантаваць бяспеку. Тады кіроўцы будуць яму за гэта ўдзячныя, бо жыць будуць. Нагадаю, у лютым ужо ўвялі новыя правілы атрымання пасведчання кіроўцы. Мужчыны ад 18 да 27 гадоў павінны пры атрыманні або замене правоў падаваць даведку з ваенкамату. Падрабязнасці на сайце Белсату. Магілёўскія міліцыянты выявілі факт крадзяжу бензіну на адным з прадпрыемстваў гораду. Яны вызначылі, што 50-гадовы кіроўца цягам 2 месяцаў незаконна выкарыстоўваў службовыя паліўныя карты. З іх дапамогаю ён запраўляў аўтамабілі сваіх знаёмых і атрымліваў за тое грашовую ўзнагароду. Паводле міліцыянтаў, усяго мужчына выкраў 960 літраў паліва і паспеў зарабіць такім чынам больш як 2400 рублёў. У МУС парэкамендавалі працадаўцам старанна кантраляваць выкарыстанне паліўных картаў, рэгулярна правяраць аперацыі, абмяжоўваць ліміты і замацоўваць іх за пэўнымі транспартавымі сродкамі. У сталічным медцэнтры выявілі лекараў, якія працавалі без афіцыйнага афармлення. Маўляў, стаматолаг-тэрапеўт і стаматолаг-хірург цягам 25-го года прымалі пацыентаў, аднак у штаце не значыліся. Працоўныя дамовы з імі не падпісваліся. Пацыенты запісваліся на прыём, праходзілі лячэнне і аплачвалі паслугі. У базе клінікі захаваліся звесткі з прозвішчамі спецыялістаў, пералікам працэдураў і коштам. Таксама выявілі, што ў рабочы час іхныя тэлефоны былі ў зоне медцэнтру. Дырэктар установы сцвярджаў у судзе, што лекары нібыта праходзілі навучанне і не надавалі паслугаў. Аднак суд з гэтым не пагадзіўся. У выніку клініку аштрафавалі на 10 000 рублёў, а таксама прызначылі канфіскацыю 15% даходу. Гэта больш за 100 000 рублёў. Пастанова ўжо набыла моц. Карты MasterCard Белгазпромбанку перасталі працаваць у краінах еўразвязу. Абмежаванні ўведзеныя паводле пастановы міжнароднай плацежнай сістэмы MasterCard. Цяпер у краінах еўразвязу немагчыма разлічвацца такімі картамі ў крамах і інтэрнэт-сервісах, а таксама здымаць гатоўку ў банкаматах. Пры гэтым у Беларусі ды іншых краінах карты працягваюць працаваць без зменаў. Нагадаю, раней падобныя абмежаванні закранулі і карты Альфа-банку. Аперацыі паводле іх былі спыненыя ў 31 краіне. Пасля разносу Лукашэнкі чыноўнікі спрабуюць выратаваць беларускую нацыянальную біятэхналагічную карпорацыю, у якую рэжым ужо уклаў сотні мільёнаў долараў. Аднак, як гэта нярэдка бывае, у крэпкіх хазяйственнікаў прадпрыемства дагэтуль не выйшла на поўную магутнасць і застаецца стратным. Чыноўнікі прапануюць зрабіць стаўку на ўнутраны рынак, аднак фактычна гаворка можа ісці пра абмежаванне канкурэнцыі. З 27-го года плануюць увесці адмысловы рэестр вытворцаў кармоў, без якога праца зробіцца незаконнаю.
Гэта не адзіны прыклад. Дзяржава гадамі ўлівае грошы ў дрэваапрацоўку, металургію і цэментную галіну без устойлівых вынікаў. Частку даўгоў прадпрыемстваў рэгулярна пакрываюць з бюджэту. Эканамісты лічаць, праблема не ў рынку, а ў мадэлі кіравання. Паводле іх, неэфектыўныя заводы трэба прадаваць або рэфармаваць. Інакш за іх правалы надалей будуць плаціць грамадзяне. У выніку замест развіцця эканомікі краіна зноў і зноў фінансуе стратныя праекты. У Менску затрымалі 2 21гадовых кур'ераў тэлефонных махляроў. Паводле міліцыянтаў затрыманыя грамадзяне неназванай суседняй краіны і студэнты замежнага юрыдычнага каледжу. За тыдзень сваёй кар'еры ў Беларусі яны выканалі 5 так званых заданняў. Забіралі гатоўку з тайнікоў закладак іхным ахвярам, якія думалі, што такім чынам дэкларуюць зберажэнні ад 19 да 77 гадоў. Напрыклад, жыхарка сталіцы пакінула ім усе грошы, якія атрымала ў спадчыну. Жыхарка Любані прывезла ў сталіцу гатоўку і 4 залатыя зліткі. Частку здабычы кур'еры перадалі пасярэдніку. Падчас затрымання ў іх знайшлі каля 13 000 долараў і золата. Міліцыянты заяўляюць, што вернуць усё ўладальнікам. Кур'ерам з неназванай краіны, якія далі паказанні на чыстай расійскай мове, пагражае да 12 гадоў турмы. Нерухомасць, якая пустуе, у Беларусі нярэдка распрадаюць літаральна за капейкі. На біржы можна знайсці аб'екты ад адной базавай велічыні, то бок усяго за 45 рублёў. За такія грошы прапануюць не толькі старыя пабудовы, але і вялікія будынкі, напрыклад, школы, дзіцячыя садкі і дамы культуры. Гэтак у Сененскім раёне двухпавярховую школу на 2000 квадратных метраў ацанілі ў сотні тысяч, але на таргі яе выставілі за тую самую адну базавую. Ёсць і больш прасунутыя варыянты школы з новымі вокнамі, інтэрнаты або будынкі з камунікацыямі ад 135 да 500 рублёў. За 90 ж рублёў прадаюць нават старую лякарню з участкам. Акрамя сацыяльных аб'ектаў на біржы ёсць крамы, аўтастаянкі ды нават ветэрынарныя лячэбніцы. Асобная катэгорыя жыллё. Напрыклад, у Менскай вобласці за прыкладна 400 рублёў прапануюць адразу 9 дамоў. Праўда, многія з іх закінутыя або патрабуюць рамонту, але частку яшчэ можна аднавіць. Памятайце, аднак, што канчатковы кошт амаль заўсёды вышэйшы. Калі ёсць некалькі пакупнікоў, цана расце падчас таргоў. Мінімальны крок 5% ад пачатковай сумы. Акрамя таго, пакупніку часта трэба аплаціць арганізацыю таргоў і падрыхтоўку аб'екту. Так што дом за 45 рублёў гэта толькі старт, але нават з улікам дадатковых выдаткаў такія прапановы застаюцца аднымі з самых танных на рынку нерухомасці. Падрабязнасці ў матэрыяле Аляксандры Чырвонай на belsat.eu. На фоне рэзкага росту цэнаў на авіяпаліва, што адбыўся праз вайну на Блізкім Усходзе, буйная нямецкая авіякампанія «Люфтханза» скараціла 20 000 рэйсаў у графіку з траўня да кастрычніка. Гэты ды іншыя перавознікі адмяняюць палёты, каб паменшыць спажыванне паліва. Люфтганза паабяцала пры аптымізацыі прапановаў на кароткіх маршрутах забяспечыць стабільнасць раскладу. Графік палётаў на лета збіраюцца агучыць у канцы красавіка, у пачатку траўня. Як заяўляе міжнароднае энергетычнае агенцтва, на гэты момант у Еўропе авіяцыйнага паліва засталося менш чым на 6 тыдняў. Сітуацыю ў той жа дзень абмяркоўвалі міністры транспарту Еўразвязу. ЕЗ шукае варыянты перадухіліць дэфіцыт. Рэйсы скарачаюць кампаніі па ўсім свеце. Дзясяткі падымаюць кошт квіткоў на самалёты альбо ўводзяць паліўныя зборы. Пакуль цэны на нафту павольна растуць, у чаканні перамоваў ЗША з Іранам, замірэнне паміж імі падыходзіць да канца. У Менску стала прыкметна больш. Каго б вы думалі? Не міліцыянтаў, а змеяў. І менчукоў таксама палохае іх колькасць. Што праўда, у выпадку з менскімі змеямі асаблівых прычынаў для панікі няма. Бо гэта звычайныя для Беларусі вужы. Без каментара. Целый клубок. Здесь просто десяток. Сябры, ну і запасайцеся, каму трэба. Малазійская кампанія KRX БГД, якая лічыцца найбуйнейшым у свеце вытворцам прэзерватываў, плануе павысіць цэны адразу на 20-30%. Усё праз збоі ў дастаўках, якія выклікала вайна на Блізкім Усходзе. На гэтым развітваюся. Стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал, чытайце сайт Белсату. Акрамя гарачых навінаў, там шмат цікавай і карыснай аналітыкі. Да пабачэння.